Усіх вітаем, шаноўнае спадарства. Гэта падкаст гісторыя беларускага сэксу і выпуск, з якім усё пайшло не так. Таму што ад пачатку уладальнікі студыі спазніліся на ўсе гадзіны, потым мы аказаліся ў памяшканні Дзерэха, потым у Данусі Васильевны ўзніклі нейкія шумы у галаве, настолькі гучныя, што іх адчуваць на дыктафоне. Крацей кажучы, гэта выпуск пра каляды. Насупраць мяне спадарыня Алена Ляшкевіч. Добрый дзень. А праз акіян ад нас знаходзіцца Дануся Васильевна. Так, перад тым, як мы пачнем, у мяне вельмі сур'ёзнае пытанне. Спадарыня Алена у нас уже атрымоўваецца на 0,15 стаўкі. Я правильно разумею? А калі зарплата, Даша? Ты правильно разумееш. І з нуля грошай, якія мы з табой атрымоўваем, мы яшчэ 0,15 мусім аддаваць спадарыне Аліне. Алене, прабачце. Всё ўжо, спадарыня Аліна. Лічыце, што гэта ваше другое Псевдоним. Так. Псевдоним для экстремистских СМИ. Раз мы вам платим, то мы вам имя и придумали. Понятно? Лена, давай два слова пра сябе, чым ты займаешся і чаму мы цябе ўжо ў другі раз запрашаем у наш падкаст. Я фольклористка. Увогуле кандыдат філалагічных навук у галіне фольклорыстыкі ў беларускай сістэме. Маю нострыфікаваны дыплом докторскі ў польскім сістэме. Это яшчэ, як там, боже, ну карацей, да. Калі што, калі вы мяне хочаце запрасіць у нейкі навуковы праект, гэта была хвілінка рэкламы. Таму што я зараз у двух словах незалежная даследчыца, адным словам беспрацоўная. Попрошу, а 0,15 стаўкі? Я займаюся беларускай традыцыйнай культурай, займаюся адаптацыяй традыцыйнай культуры не толькі беларускай сучаснасці. Вот пару год таму у нас са студэнтам Варшаўскага універсітэта выйшла кніжачка пра хаджэнне з казой на куявах, як гэта ўсё цяпер выглядае, ну, традыцыя запустная, ну, падобная да нашай каляднай, але ў іх перад Вялікім постам. Вось, ну і таксама журналістыкай займаюся, пішу культурніцкую аналітыку для розных ресурсаў. Так што вось, дзякуй за запрашэнне. Купалля сярод маіх знаёмых вельмі добра зайшло. Выпуск пра яго. Спадзяюся, пра каляды таксама добра паслухаецца. Ну, дарэчы, да пытання да Дашынага ўступа, чаму мы ўвогуле запрасілі вас? Ну, таму што каляды і купалле як быццам бы чуть-чуть звязаны. І таму мы вырашылі, што раз вы пра купалле з намі, то і пра каляды тоже з намі. А я-то думаю... Гэта не таму, што мы вас так моцна любім. А я-то паспадзявалася. Добра, давай тады і пагаворым, як гэтыя два браты-блізняты купалі і каляды паміж сабой завязаныя. Это две кропкі сонечнага году, то бок летняе і зімовае сонцастаянне. То бок у нас кажуць, ну, в сэнсе у нас у Беларусі, у беларускай традыцыйнай культуры, што з каляду сонца паварочвае на лета. З купалля сонца паварочвае на зіму. Ну, то бок дзень пачынае прыбываць пасля каляду, а пасля купалля пачынае памяншацца. Ну, сучасныя святкаванні, яны трошку сунутыя адносна сонечнага году. Вось, то бок зімовы сонцаварот, ён звычайна прыпадае на 21-22 прыкладна снежня, а каталіцкія каляды толькі 25-го, праваслаўныя ўвогуле 7 студзеня. Ну, але мы ж беларусы, мы ж можам нават не 2 разы на год адсвяткаваць каляды, а пачаць, напрыклад, 21 снежня і скончыць 21 студзеня, калі цягнуць каляду на дуб, то бок увогуле месяц. Слухай, то бок увогуле можна святкаваць цэлы месяц, ну можна-то можна, як у традыцыйнай культуры? Ну, у традыцыйнай культуры ўсё ж такі людзі прытрымліваюцца сваіх канфесійных, так бы мовіць, правілаў. Ну, то бок католікі, у іх самы ўрачысты дзень гэта вот вечар. Самы ўрачысты дзень гэта вечар, да? 24 снежня, самы ўрачысты момант. Вось, ну і потым ужо 25-го, гэта прыкладна для сучаснага чалавека 1 студзеня, ну бо галоўнае не тое, што ты рабіў 1 студзеня, як ты правёў вечар напярэдадні, правда? Вось, ну і потым святочны перыяд да 6 студзеня, да свята трох каралёў католікаў. Вось, а ў праваслаўных вось урачыстая вечэра постная 6 студзеня напярэдадні Раства. Вось, і потым у розных мясцовасцях па-рознаму, да вадохрышча 19 студзеня. Ну, альбо ў некаторых пунктах населеных ёсць яшчэ такі звычай цягнуць каляду на дуб, і ён звычайна адбываецца 21 студзеня
Вось, і гэта такое вось урачыстае завяршэнне калядаў. Слухайце, я зараз галюцынірую, успамінаючы свой даўнішні першы курс 10 гадоў таму назад, ці правільна нешта ўспамінаю, што ну фармальна каляды это нараджэнне Господа Бога, але ж ён, па-мойму, нарадзіўся недзе зусім не тут, не зімой, дзе-то вясной. Ну, з біблійнай гісторыі, наколькі я разумею, што там было так, што пастухі былі на полі, і ў тых кліматычных умовах, як бы старажытнай Палестыны, гэта так, гэта ну, не быў зімовы перыяд. Вось, таму як бы, ну, тут лічыцца, што вот царква хрысціянская прымеркавала Божае нараджэнне да больш старажытнага свята, кшталту вот нараджэння новага летняга сонца. Вось, ну, але гэта наша навуковая як бы інтэрпрэтацыя, нашае бачанне, а ў традыцыйнай культуры у тым выглядзе, як яна засталася ў этнаграфічных крыніцах канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, у тым выглядзе, як мы сёння можам яшчэ запісаць у экспедыцыях расповеды старых людзей, гэта вось каляды, і там вось ну, хрысціянскія элементы, яны непадзельна звязаныя, іх вельмі складана раздзяліць, ну і хутчэй для бабуль. Ну, бабулі у нас пераважна не дзядулі захавальніцы традыцыі, для іх гэта будзе ну просто вот хрысціянскае свята, хаця вось ну ставіць, напрыклад, каляду, то бок снапок са збожжам на покуць, вось, ну і гэта яўны звычай да хрысціянскага паходжання, то бок там дабрабыт, жыта, каб усё радзіла на наступны год, вось, але ну для сучаснай вось носьбіткай традыцыйнай культуры гэта будзе цалкам такое рэлігійна-хрысціянскае дзеянне. Слухай, вось увогуле калядаванне, мне падаецца, гэта таксама нейкі такі звычай, які па вялікім рахунку, што каталіцкая, што праваслаўная цэрква не мусіць ухваляць, таму што ўсе гэтыя хэллоуіны ім, значыць, не падабаюцца, таму што тут нейкія чэрці ў плясцы, так? А як бы з колядамі яны быццам бы не змагаюцца. Ці ў мяне проста няма такой інфармацыі? Ну, па-рознаму чула выпадкі, што там праваслаўны поп спрабуе пакрапіць казу, і такім чынам я там выперці з вясковай прасторы, каб тут больш не хадзіла. Ну, проста трэба разумець, што не па ўсёй Беларусі хадзілі менавіта з казой і іншымі перапранутымі персанажамі. Як бы, ну, сам такі архетып такога абыходу каляднага, калі вось нейкая група, якая, як бы, ну, лічыцца ў гэтай супольнасці нейкім такім носьбітам сакральнасці, так, нейкім носьбітам дабрабыту, вось яна абыходзіць падворкі. Вось, і гэтая група, яна можа быць вельмі розная. Ну, па ўсёй Беларусі былі нейкія калядныя абыходы, пытанне ўжо, як бы, ну, ці з такімі персанажамі, ну, скажам так, да хрысціянскага паходжання, як мы навукоўцы лічым, так, ці гэта ну, такія ўжо чыста хрысціянскія нейкія дзеі, то бок абыход з батлейкай, абыход з 3 каралямі, са спектаклем «Цар Ірад», тыя ж самыя цары, у вёсцы Семежава-Капыльскага раёна, дарэчы, першы элемент ад Беларусі, унесены ў спісы ЮНЕСКА. Нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Так, заўважу, што ў спіс... Так, учора выцінанка ў рэпрэзентатыўным спісе. І шмат СМІ напісала, то я ўжо так да сваіх навуковых пытанняў па крытыцы СМІ, што гэта 6-й элемент ад Беларусі ў спісе ЮНЕСКА. У ЮНЕСКА 2 спіса нематэрыяльнай культурнай спадчыны, рэпрэзентатыўны спіс і з нематэрыяльнай культурнай спадчыны, якой патрабуецца тэрміновая ахова. Вось ад Беларусі у нас 2 элементы у спісе спадчыны, якой патрабуецца тэрміновая ахова. Вось першыя былі менавіта цары, туды ўпісаны ў 2009 годзе. Хацела сказаць, што да, ну абыходы бываюць розныя, бываюць абыходы нават ну ксяндза па календзе, гэта таксама фактычна калядны абыход. Вось, таму тут царква, касцёл, хрысціянская царква таксама адаптавала як бы ну форму да хрысціянскага паходжання да сваіх патрэбаў. Ну, але калі мы глядзім на Палессе, то да, гэта абыход з казой, вось такі найбольш вядомы ў масавай культуры, у тым ліку беларускай. Слухай, я ніколі гэта не разглядала, абыход ксяндза ці бацюшкі, хаця па сутнасці гэта тое ж самае. Прыходзіць чалавек у касцюме з барадой, прамаўляе нейкія замовы, спявае нейкія песні і яму за гэта даюць грош. Ну чым вам не калядаванне? Калядаванне атрымліваецца. Наконт персанажаў, я памятаю, што ў маім дзяцінстве дзеці, якія хадзілі па хатах і кватэрах калядавалі, яны былі апранутыя
Ну, у каго якія касцюмы былі, у тое і апраналіся. Кшталту дзяўчынкі маглі быць проста ў нейкіх святочных сукенках, кшталтам мы снежинкі. Вось, по-моему, там была коза, мядзведзь нейкі прысутнічаў у масцы мядзведзя, і, значыць, яны званілі ў званок, і потым такім нейкім загробным голасам прабулялі: калядкі, калядкі, дзеці там, да. Вось, і самае крэатыўнае, што я чула, гэта: не дадзіце канфет, а разаб'ём вам буфет. Вось такі фальклор. А расскажи, калі ласка, што разбівалі... Дарья, Стоп, подождите, у меня тут рука Давай. поднята. Не забывайте про меня. Вы там что-то... Ха-ха-ха, хи-хи-хи, и я покинута, оставлена в одиночестве. Ну, вернися за океану, будешь с нами хихикать. Ну, купите мне билет, господыня директорка, держательница ставок. Я хотела дадаць пра свой дзіцячы вопыт, таму што нашы бацькі, карацей, скалацілася група бацькоў, у которых дзеці малыя, і яны, паходу, самі хацелі развлекацца і вырашылі, што яны з нас арганізуюць калядную банду, а паколькі это ўсе бацькі плюс-мінус апантаныя, хто ў большай, хто ў меншай ступені, то яны хацелі рабіць это па канонах, і ў нас была подла... Ну, гады, по-моему, 3, дакладна 4, вось где-то ў малодшай сярэдняй школе, калі мы збіраліся і калядавалі, і нас было прям шмат. Быў анёл, бусел, доктарка была, таму што это была дзяўчынка з сям'і дактароў. Каза, мядзведзь, цыганка. І вось мая сяброўка была казой, і яе бацька вельмі моцна загарэўся, і ён, карацей, забіў рэальную казу. Касцюм дачушкі стварыў. Карацей, казу забілі, напэўна, з'елі, а шкуру і рожкі ўсё, карацей, падрыхтавалі так, што это стала касцюмам. І насколькі гэта, канешне, выглядала неверагодна крута, хаця зараз этычна як бы questionable, але мой самы яркі ўспамін на працягу ўсіх 3 сезонаў гэта як мы заўсёды аказваліся ў машыне, ну, каб ездзіць рэкетам займацца з кропкі на кропку, і як неверагодна смярдзела ў гэтай праклятай машыне. Ад гэтай шкуры гэта было невыносна. Яна 3 гады, 4 гады смярдзела, як быццам бы ўсё горш і горш. З кожным годам, і гэта вось як бы маркер быў, што пачыналі мы як бы плюс-мінус нармальна, ад адной толькі дзяўчыны пахла, а скончвалі тым, што шпаніла ўся група. Я вам скажу нават больш. Ёсць рэгіёны, дзе захавалася калядаванне з жывымі жывёламі. Напрыклад, у ваколіцах Любліна ў Польшы. То бок трэба было прывесці жывую жывёлку ў хату зацягнуць. Прычым жывёлка магла быць, ну, і маленькая, у сэнсе там козачка, але мог быць і конь, мог быць і бык. І гэтую жывёлку трэба было 3 разы павярнуць па сонцы. І яшчэ пажадана, каб жывёлка зрабіла свае туалетныя справы. Это асаблівае благаславенства для хаты. Вось адкуль узялася традыцыя першай котку пускаць у новую хату, падумала я. Давайте тады ад персанажаў, якія не звязаны з забітымі козамі. Штосьці у мяне аж душа забалела і успомнілася фраза сторы, што нельга варыць казлёнку ў малацы яго маці, недарма там так сказана. Я хацела запытацца пра тое, што навука лічыць пра паходжанне персанажу, пра дахрысціянскае паходжанне гэтых персанажаў, таму што мне падаецца, лекарка дакладна ўжо пасля хрысціянскі персанаж. А што наконт усіх астатніх? Ну, лічыцца, што самыя старажытныя персанажы самага такого старога паходжання гэта жывёлы і дзед і баба, то бок увасабленне продкаў. Вось, ну, то бок гэта нейкае увасабленне таго свету, нейкага чужога свету, але потым, ну, вось ужо па гэтай жа логіцы, да гуртоў калядных далучаюцца любыя персанажы, якія ўвасабляюць чужы для селяніна свет, то бок, ну, і всялякія прадстаўнікі іншых саслоўяў, вышэйшых, невышэйшых, ці проста чужых, іншых нацыянальнасцяў. Ну, то бок лагічна, што там жыд не мог з'явіцца, пакуль жыды не з'явіліся ў Вялікім княстве літоўскім, так? То бок, ну, трэба было іх дзесьці пабачыць, каб увасобіць у калядным гурце. Лекары лічыцца, што з'явіліся каля 17 стагоддзя, ну, ёсць такое устойлівае спалучэнне, што лекар венгерскі аптэкар, што это, ну, вот менавіта венгры, якія ў Вялікім княстве літоўскім жылі, вот займаліся менавіта медыцынай. Ну, конечно, цяпер гэта ўжо хутчэй да сучасных лекараў, адсылка там з раённай бальніцы. Вось. Ну, і ўвогуле цяпер
тэматычная разнастайнасць персанажу даволі шырокая. Ну і в этнаграфічных крыніцах нават зафіксавана, гэта новыя персанажы з'яўляліся. Напрыклад, маладыя хлопцы з Віцебшчыны ездзілі ў Санкт-Петербург, вось, там знаёміліся з купецкім побытам, прыязджалі дадому на каляды і пачыналі пераапранацца ў купцоў. Вось, і гэта ўсё выглядала так, што яны насілі нейкія такія не вельмі патрэбныя рэчы, спрабавалі іх уцюхаць дзяўчатам, вось, і прыгаворвалі толькі для вас. Щось такія звесткі ў памятнай кніжцы Віцебскай губерніі. Яшчэ наконт персанажаў, Дана недзе выкапала, што каза гэта чамусьці сімвал фертыльнасці. Можна я? Это я хачу. Значыць, у мінулым годзе я спрабавала прымусіць Дашу запісаць калядны выпуск толькі таму, што я знайшла ў кніжцы, канешне ж, Таццяны Валодзінай 3 радкі, дзе было напісана, што каза — это сімвал фертыльнасці, і калі я гэта прачытала, у мяне проста дзяцінства ізнічтожылася ў маёй галаве, таму што я-то думала, што ўсё так нявінна, ўсё там было ў ўспамінах, і я анёльчык у белай прастыне, што-то канфеткі тачыла, но нет. Это, оказывается, был проміскуітет дзіцячы. Усё ён. Карацей, да, у Валодзінай было напісана, што каза — это сімвал фертыльнасці, і гэта ўсё склеілася даволі моцна, і адзін з самых такіх відавочных прыкладаў, доказаў, узяты якраз такі з песен, што вось гэтая знакамітая го-го-го каза у розных варыянтах, там заўсёды будзе дзе-то, што дзе каза топ-топ, там же сімкоп, то бок она раптам топнула, і раптам вырасла што-то. Гэта быў мой асноўны доказ тэорыі, што каза — сімвал фертыльнасці. І гэта прычына, чаму мы такі запісваем гэты выпуск нарэшце, таму што я хацела падзяліцца сваёй траўмай. Зразумела. Сапраўды, у песнях на выступ казы, так бы мовіць, у калядным гурце, так, даволі часта такія словы кшталту, дзе каза ходзіць, там же та родзі, дзе каза нагой, там же та капой, рагом, там же та ставом. Так, дзе каза туп-туп, там же та сімкоп, і гэтак далей. То бок, сапраўды, каза, казёл, гэта такая жывёла, якая, можа быць, яшчэ са старажытных індаеўрапейскіх уяўленняў, там усялякія саціры ў казіных вобразах і гэтак далей. Это такія вельмі напоўнены сэнсамі рознымі менавіта пладнасцёвымі, так бы мовіць, персанаж. Вось. Яшчэ гэта даволі эмпірычнае назіранне зараз будзе, але як быццам бы вось я зараз пракручваю кос, за выключэннем той сяброўкі з дзяцінства, у дарослым узросце я бачыла толькі хлопцаў. Звычайна казой як быццам бы хлопцы апранаюцца, не? Па-рознаму. Увогуле, сам вось гэты персанаж як бы каза ці казёл. Вось у беларусаў пераважна каза, у песнях каза, вось, але, лічыцца, што як бы вось увогуле калядаванне магло калісьці быць як бы мужчынскай традыцыяй. Калі мы паглядзім на іншыя народы, то так, пераважна хлопцы, маладыя мужчыны, нежанатыя, ходзяць вось у калядных гуртах. То бок, жанчына ў такім гурце гэта з'ява такая адносна позняя. Але ў беларускай традыцыйнай культуры, вось у нашых нават класічных запісах канца 19 стагоддзя, чамусьці няма на гэта акцэнту. Я так задавалася пытаннем, чаму асобная лакальная традыцыя знайшла звесткі, што так, там вось раней хадзілі менавіта нежанатыя хлопцы, вось тыя ж цары, семежы, ваконнікі у Давыдгарадку, але вось агулам, каб нейкі этнограф напісаў, што вот у нас калядаванне там калісьці было мужчынскай традыцыяй, мне прынамсі такія звесткі не сустрэліся. Тут у мяне некалькі версій, ці у нас гэта, проста
настолькі давно змянілася, што ўжо як бы да канца 19 стагоддзя так не было, то бок спакойна жанчыны далучаліся. Ці ёсць яшчэ такая версія Сцепана Артуровича Захаркевича, што ну вот у нас этнографы калі апытвалі людзей, то наша як бы этнаграфія надзвычайна была скіравана не на цяперашні час, а вось на мінулае. І калі ну вот шукалі старэйшых людзей, то яны як бы ну такія былі трошку бесполыя для даследчыку, ну як бы старыя і старыя, што вось гэты гендерны аспект, што ну пра яго проста не удакладнялі. Хадзілі і хадзілі, калядавалі і калядавалі. Можа быць вось такая яшчэ версія. Ну і канешне пытанне патрабуе дадатковых даследаванняў. Вось, ну але вельмі часта ўсё ж такі ну у пэўных вось калі пагаварыць з пэўнымі старэйшымі людзьмі пэўнай вёскі, можна яшчэ выцягнуць такія звесткі, што гэта менавіта маладыя хлопцы вот збіраліся ў гэтыя гурты і абыходзілі пераважна хаты, дзе жылі альбо іх дзяўчаты, альбо проста маладыя дзяўчаты. Ну, але з другога боку, ну як бы дэмаграфічная сітуацыя ў вёсцы такая, што ну як бы амаль у кожнай хаце былі нейкія маладыя дзяўчаты. І ўвогуле хутчэй сустракаюцца звесткі, што трэба абысці ўсе хаты. Ну, міналі толькі хаты, дзе нехта памёр на працягу мінулага году. Вось, ну, там і гаспадары не прымалі, ну, таму што лічылася, што нельга святкаваць вось такія урачыстасці на працягу года пасля смерці кагосьці з сямейнікаў. Вось, ну, увогуле прамінуць хату, не пакалядаваць там, ну, лічылася хутчэй ганьбай такой для гаспадароў, то пакі на чымсьці от пакрыўдзілі, можа быць, гэтых хлопцаў, кепска да іх ставіліся на працягу году, ці былі вядомыя як скнару вясковай супольнасці, ну, што было вядома, што там нічога не дадуць асабліва. Вось. Jeżeli o tak od wieczór эти вот уже щодровники, кажуть, ходят. Ну. А скажите, вот вы когда-нибудь ходили вот разом? То я и организатор же. Организатор? Так вы нам расскажите, вот подошли вы под хату, нет, коли идете, то что-нибудь спеваете при этом? Мы идем и поем и разговариваем. Что? А что умеем на дороге? А под окно приходим, то звезду поставить в окно хозяину, ну, на светить, конечно, гармошка там, то. А это, который со звездой. Добрый вечер, щедрый вечер. Чи хочете наших козликов побачить? Ну, хозяин встанет, скажет, хочем. А где, в хате или на дворе? В хате, конечно. Ну, и все заходят. Ну, и начинаем уже водить козла. Вот, я обычно пел его и... Ну, козьол, поворочайся по всьому двору господарському. Господар сидить, та й на покуті, а на ньому шуба шовком облита. Господарику, мой соколику, запали свечку, пойди у клетку, да й возьми мачку на тарелочку, нашому козлу на гарелочку. Нашому козлу немножко треба, сім печ перепечь, решето овса, наверх ковбаса, где козел тупчить, там жито трещить, где козел ногою, там жито копоть, где козел рогом, там жито стогом. Ну, а тут уже после этого барыни играют. Уже цыганка, цыган начинает плясать. Ну, а журавель там эти... Другие... А кто это были другие? Ну, там, ой, их и дедья, и цыганка, и... А конь был? И конька была, ну... Было, да. Ага. Ну, кожен свою, знаю, обязан. А баран был чи нет? Ну, а я уже козел, ну. Козел. Козел. Не баран, а козел. Козел. Я магу сказаць, што не толькі каза можа быць сімвалам фертыльнасці. Зараз раскажу гісторыю, якая са мной адбылася на адзін з папярэдніх новых гадоў, калі мы калядавалі нашай прафесійнай суполкай, і я выконвала роль, каго б вы думалі, чорта, канешне. Вось, і настолькі я ўжылася ў гэтую ролю са сваімі рожкамі і хвастом, што потым у мяне ўзнік нейкі дзіўны раман, які скончыўся, дзякуй Богу, даволі хутка, але гэта была менавіта гісторыя пра той, як чарціца кагосьці спакусіла. Вось, так што, сапраўды, сімвалам фертыльнасці можа выступаць які заўгодна персанаж, калі у вас дастаткова акторскіх талентаў. Слухайте, у мяне гісторыя пра
культурнае хуліганства, назовем яе так. Мы калядавалі, і ў нас таксама быў персанаж чорта, і мы чамусьці падабралі яму такі касцюм: балаклава і жылетачка зелёненькая з разгрузкай і з абаронкавым шчытком пасярэдзіне грудзі. І кіслотнейшая зялёныя ласінкі. Такі вот ні на што не намікаючы образ. Я хацела спачатку пажартаваць, што культурнае хуліганства гэта калі ўвесь аддзел культуры сядзіць за хуліганства, але потым зразумела, што гэта ні халеры, ні жарт. Чорт пасядзеў, паспеў пасядзець. Ну, могу сказаць, што такія ўпляценні сучасных рэаліяў у рэканструкцыю традыцыйнага калядавання таксама на маіх вачах адбывалася. Ну, то бок, першае калядаванне ў горадзе апісваліся яшчэ, вось, напрыклад, у кніжцы «Майстроўня» Сергея Дубаўца, а хутчэй за ўсё былі яшчэ раней да майстроўні, ну, але такія, так бы мовіць, зафіксаваныя звесткі. Гэта менавіта майстроўня калядавання ў 1989 годзе ў Менску. Вось, ну і з таго часу, канешне, моладзь, зацікаўленая беларушчынай, беларускай традыцыйнай культурай, калядавала ў горадзе. Часта гэта былі маладыя людзі, у якіх магло і не быць нейкіх бабуль у вёсцы, яны не вельмі маглі ведаць, што там рабіць. Таму ну, у нас у гарадскім такім абіходзе прыжыўся вось гэта стандартны сцэнар калядавання з казой, медведзем, вось, ну і гэтак далей. Але прынамсі на маіх вачах вось у другой палове 2010-х, скажем так, людзям надакучыла бясконца рабіць адно і тое ж. Ну і народ пачаў думаць, як бы гэта больш павесяліцца. Ну і вось пачалі ўводзіць у калядныя гурты персанажа міліцыянтаў, вось медведзя з картай паляка, які вучыцца ў універсітэце ў Кракаве, так, вось, у Ягелонскім. І ўсялякія такія вось, ну, жарты больш сучасныя, вось усялякія камісіі, якія правяраюць дом на адпаведнасць нормам выраю, перапісчыка, калі быў перапіс насельніцтва Беларусі, там перапісчык удакладняў гаспадароў, колькі іх кустоў на падворку. Ну і чорта ў балаклаве, канешне ж. Ну і гэта ўсё па маіх назіраннях, ну, цягнулася да 20-го году больш-менш. У канцы 20-го году адныя мае знаёмыя жадалі сваім наведвальным, каму яны зачылі ўсяго добрага ў наступным годзе, каб не знала ваша хата ні лекара, ні адваката. Бок маючы ўжо і каранавірус за плечыма падзеі 20-го года. Ну, на жаль, вот з 21-го года я ў Беларусі не жыву, і людзі цяпер гэта ўсё па-партызанску робяць, і ў мяне няма магчымасці удакладніць, што ж яны там кажуць, ці застаўся толькі традыцыйны сцэнар з казой, ці вот яшчэ нешта такое цікавае. Яно было відавочна ў трэндзе. Партызанскія калядаванні гэта чыста беларускі нейкі новы тренд. Я лічу, у нас мусіць быць партызаны яшчэ ў нашай суполцы каляднай і сапраўды адвакат, адвакатка, хто-нибудь там яшчэ гэтыя супрацоўнікі органаў апекі, якія на суд ставяць. Ну, то ўсё мяне панесла, але вы разумееце, што я маю на ўвазе. Слухайце, прабачце, я хачу крышку вільнуць у бок наконт сучасных сюжэтаў, таму што ёсць прыпеўка, которую я люблю неверагоднай любоўю, і было б гэта магчыма, я б на гэтай прыпеўцы і жанілася, і замуж выйшла адначасова. Значыць, я яе зараз зачытаю. А любоў ты любоў, ядерная сіла, майго мілага ўсю ноч пасяла і унасіла. Я гляжу, яго вядуць, думала ўсё шуткі, а яму назаўтра далі 21 суткі. Так. Першую частку я чула, а вот другую першы раз. Абалдзець, я не ведаю, дзе ты нарыла гэты фальклор, але дзякую табе, што ты яго нарыла. Мяне тады прапанова перайсці, раз уж мы кранулі тэму кахання, да жаніцьбы цярэшкі, якую Дана абазвала моладзевая афтар-паці. Раскажы, калі ласка, пра гэтую традыцыю і давай разбярэмся, чаму ж Дана так абазвала гэтую. Ну, гэта моладзевая калядная гульня, такая жартоўная жаніцьба. Выбіралася 2 чалавекі, ён такі ўжо старэйшыя, жанатыя, іх звалі матка і бацька, ну, якія складалі пары. Ну, звычайна, яны ўжо ведалі, хто каму падабаецца, ці можна было ім там
тихенько подойти на вушко, сказать, что вот я хожу з Васем, ці штосьці такое. Вось. Ну і моладзь як бы скручвалі ў танцы, жартам перажэньвалі. Вось моладзь потым гуляла ўвесь вечар разам, магла пакласціся разам спаць у адной хаце, ну ці хлопец праважаў дзяўчыну. Ну і даволі часта лічылася, што гэта прыводзіць да сапраўдных вяселляў. Ну тут жа зноў жа такі, ці гэта ажанілі пару, якая ўжо мела узаемную сімпатыю, ці гэтыя маладыя людзі толькі пазнаёміліся на жаніцьбе цярэшкі, потым адно аднаму спадабаліся. Вось. Ну, адбывалася гэта звычайна ў праваслаўных вёсках напярэдадні старога новага году, так званага, то бок 13 студзеня. Ну, але, ў прынцыпе, на працягу ўсіх калядных вечароў. Вось. Ну, то бок такая калядная пагулянка. Я думаю, что тут может быть яшчэ одна прычына, што маладыя людзі, якія разам паклаліся спаць, потым мусілі жаніцца. Прычым адсутнасці сродкаў кантрацэпцыі. Ну, маглі ж і не настолькі там, каб пакласціся, ведаеце, там пазнаёміцца і ўсё такое. Ну, ёсць такія даследаванні як бы пра такія дашлюбныя стасункі моладзі, якія там не павінны былі пераходзіць пэўную мяжу. Ну, то бок як бы дзяўчына не мусіць быць зусім сціплай, каб там нічога ні з кім, а ў той жа час не мусіць там дазволіць зашмат. Ну, як заўсёды ў патрыархальным грамадстве жанчына ва ўсім вінаватая, мусіць гэта ўсё кантраляваць. Ну, это так, таксама бочны вонтак, так бы мовіць. Ну і варта таксама адзначыць, што жаніцьба цярэшкі, ну, скажам так, пераважна паўночна-беларуская традыцыя, то бок, скажам так, на поўдзень плюс-мінус ад Мінска ўжо як бы не такіх падобных гульняў не сустракаецца. А прыпеўкі такія тыповыя да жаніцьбы цярэшкі, то гэта, ну, адназначна пераважна віцебшчына. Цярэшка моє дзедзініка, цярэшка тапіць ляду, цярэшка крачыць не йде, цярэшкой беда стала, з кім я вожа насыпала, а ў гайку зялёненькім, з казачком молоденькім. Да, самарэклама. Калі усім лень чытаць і шукаць даследаванні, у нас на старонцы ёсць посцік пра падначоўкі, пра которые, я так разумею, мы тут узгадалі. Але наогул, чаму я назвала гэта моладзевымі аўтапаці? Таму што я так сабе ўяўляю, што як бы жаніцьба цярэшкі гэта вось асобна стаіць імпрэза, але ж яшчэ таксама, ну, каляды свята, гэта значыць вячоркі, а каляды это буйное свята, значыць вячоркі таксама з размахам. Ну і таму я прымяніла назоўнік 21 стагоддзя. Фактычна так і ёсць, таму што, ну, так, кожны вечар на каляды можна было гуляць, можна было танчыць, таму што нельга было працаваць. Ну і звычайна вечоркамі завуцца ўсё ж такі працоўныя вечары, то бок калі дзяўчаты прыходзяць з прачніцамі, вось, ну, хлопцы прыходзяць і ім замінаюць, то бок не зусім працоўныя, ну, але фармальна працоўныя. Вось, а з танцамі ўсё ж такі часцей у нас казалі вечарынкі, хаця здаецца, што гэта русізм. Вось. Ну і перад жаніцьбай цярэшкі таксама ўсё магло пачынацца невінна, як звычайныя танцы, ўсё робіць выгляд, што нічога не ведаюць, але тут раптам, ну, па розных звестках, там перад паўноччу ці каля 12 ночы нехта кажа: так ужо ж час жаніць цярэшку. Вось, ну і тут дзяўчаты могуць пачаць выбегаць праз дзверы, праз вокны, тому што не ўсім хацелася ўдзельнічаць, а не тут-то было. Усё выхады ўжо забарыкадаваныя. І ўсе, хто знаходзіцца ў памяшканні, мусяць быць перажэненыя. Хочуць, не хочуць. Ну і потым, канешне, стаўленне да пар магло адбіцца ў прыпеўках, якія так званыя бабулькі і дзядулькі, ну, таму што моладзь на гэты час сімвалічна пераўвасаблялася ў продку, як зноў ж такі лічым мы навукоўцы звала аднаго бабулька-дзядулька. Вось, ну і маглі яны аднаму там праспяваць нешта кшталту: цярэшка святое дзела, далі мне сляпога дзеда. Гэта такі жарт пра тых, хто ў акулярах, тому што зараз тут мы з спадарыняй Данай прадстаўляем секцыю акулярыкаў. Усіх сляпых дзядоў Беларусі мы увасабілі сёння. Ну, вось такое ўвасабленне продкаў у нас сёння адбылося. А яшчэ наконт кахання і усякага такого варожбы, паколькі варажылі і на каханне ў тым ліку, і, напрыклад, зноў жа летась мы з маімі сяброўкамі сабраліся на папярэдні калядаў праваслаўных, і я ўсім рабіла расклады на таро. Гуртовую раздроб. Вось такая атрымалася культурная апрапрыяцыя. А я так разумею, што паколькі карткі таро з'явіліся толькі ў 19 стагоддзі як інструмент варожбы, то на Беларусі іх не асабліва было, і трэба было варажыць неяк інакш. Вось давай пагаворым, як жа варажылі. На падручных матэрыялах.
Ну, то бок альбо заснуць ні з кім не размаўляючы, загадаць, каб прысніўся сужаны, ну это таксама проста без рэквізіту. Вось, альбо дзяўчаты маглі сабрацца, напекчы бліноў і карміць сабаку, глядзячы блін першы з'есть. Ну і тады та першая пойдзе замуж, кідаць абутак праз страху, які бок ляжа наском, туды пойдзеш замуж, слухаць, ну ж такі сабакі тут удзельнічаюць, у якім боку сабака забрэша, ну гэта апоўначы. Звычайна так, таксама напярэдадні старога Новага году туды пойдзеш замуж. Ну, бясконцыя варыянты варожбаў. У цоту лішку, то бок набраць ахапку дроў на двары, прынесці ў хату, палічыць, ну калі у пару, цотная колькасць дроваў, значыцца пойдзе дзеўка сёлета замуж. Абдымаць штыкеціну ў плоце, таксама лічыць цотная і нецотная. Бясконца зерня насыпаць, пусціць пеўня, таксама чую першую кучку пачне кляваць, ну калі гэта кампанія дзяўчат, выліванне воску над галавой у дзяўчыны, ну і потым такое разгляданне, што ж там атрымалася за фігурка, аграмадная прастора для інтэрпрэтацыю. Ну, вельмі шмат варыянтаў. Але маглі варажыць і хлопцы, хаця такія звесткі, ну, больш рэдкія. І зноў жа такі, навукоўцаў ёсць розныя версіі, чаму выражылі пераважна дзяўчаты. Ну, першае, што ну, для дзяўчыны шлюб быў больш істотным, жаночая доля вызначалася шлюбам, ну, гэта такое больш традыцыйнае тлумачэнне, ну, але як бы, ну, мужчына доля таксама вызначалася шлюбам, і калі ў яго трапілася, напрыклад, жонка, якая любіць пасварыцца, то яму таксама няма куды ад яе падзецца. У прынцыпе, у традыцыйным грамадстве, дзе, ну, разводы не віталіся. Так, хвіліначку, бачым паднятую руку. Пытанне з залы. Можна выйсці. Я хачу прыбіральную булачку з карыцай. Канешне ж, я не памятаю, дзе я гэта чытала, але памятаю факт, што чытала, што гэта магло быць абумоўлена тым, што хто ў нас актар у працэсе як бы прапановы шлюбнай мужчына ж. Таму чаго яму трэба варажыць, калі ён як бы сам прыйдзе і папросіць рукі. А дзяўчыны такой ролі пазбаўлены, таму ім прыходзілася неяк выкручвацца, каб у прынцыпе разумець, а што будзе праз тыдзень. Ну, фактычна так. Вот это я хацела сказаць, што хлопец мог, так бы мовіць, спраўдзіць практычна, пайсці і пасватацца. Так што, ну, сапраўды, можа быць, не было такой сімвалічнай неабходнасці. Ну, але як бы ёсць хлапечыя варожбы, і ёсць звесткі, што, напрыклад, перад выездам у сваты таксама сям'я там глядзела на розныя прыкметы, каб ніхто не перабег дарогу, каб не перайшоў з пустымі вёдрамі, каб сватаўство ўдалася. Таму як бы, ну, таксама для мужчыны это быў істотны аспект жыццёвы. А я зараз падумала, як можна ўвасабіць у сучасных рэаліях усе гэтыя файныя варожбы з жывёламі, якіх трэба чымсьці пакарміць. Спачатку я падумала пра бліны і сабак, і нават успомніла, што ў адной маёй сяброўкі ёсць сабака. Але ў яе коргі. І коргі яна блінамі карміць не дасць. Потым я падумала пра пеўня, але як бы зерня знайсці яшчэ не праблема, а пеўня ў нашых умовах, ну пайдзі пашукай. І атрымліваецца, што проста трэба ўзяць гэтага сухого корма, усім раскласці па розных куточках і потым запрасіць сабаку, і вось чыю гэтую кушку пачне раней есці, тая раней замуж і пойдзе, а? Ну, вось мы і бачым жывое жыццё традыцыі. Так, у мяне пытанне па варожбах. Я памятаю, што калі ў нас быў купальны перыяд, мы ж там рыхтаваліся, матэрыялы выпускалі, і для мяне стала сюрпрызам, што варажылі не толькі маладыя людзі, хлопцы, дзяўчаты, але і ўжо людзі дарослыя і нават там як это больш сталага ўзросту, што як бы напісана было так, што стэрэатыпна мы уяўляем як бы стандартнае асноўнае пытанне замуж жонка, дзе ўзяць, што зрабіць, каб з вёскі не збегла і так далей. Але пасля як бы вяселля ўсё яшчэ заставаліся пытанні, на которые маглі выражыць, ну проста яны там змяняліся. І вось да, для мяне стала сюрпрызам, што варажылі не толькі маладыя, але гэта было ў кантэксце купальля інфармацыя. То маё пытанне, напэўна, тады удакладняючае, а ці займаліся такім дарослыя людзі на каляды? Так, проста ў дарослых людзей, у жанатых ужо былі іншыя пытанні да таго, які будзе ўраджай, ну і калі я памру у старэйшых. Вось, таму гэта, да, гэта варажба на ўраджай, варажба на жыццё альбо смерць. Ну, то бок выцягвання з-пад абруса з сенам,
напрыклад, травінак, ну і там потым ці гэтая травінка, ну, з каласком, тады, значыцца, добры ўраджай, ці гэта проста травінка, ну, то бок лісток, тады ўраджай будзе горшы. Вось. Ну, усялякага такога выгляду. А калі казаць пра адрозненне паміж купаллем і калядамі, то вельмі шмат падобных варожбаў, але ёсць спецыфічныя, ну, напрыклад, на купалле гэта вот бясконцыя варожбы з ёлкамі. Ну, на каляды такіх няма, таму што кліматычныя ўмовы іншыя. Слухай, давай яшчэ пагаворым пра абрад пячэння ката. Я калі прачытала, што ў яго там быў каўбасны хвост і вушы з цеста, мне прям ад гэтага стала чамусьці вельмі міла. Але Дана мне расказала па сакрэце, што гэта не зусім калядная традыцыя. Ну, з пячэннем ката, гэта я б сказала, што гэта гульня, і яна як бы, ну, ў розных лакальных традыцыях прымяркоўвалася да розных каляндарных перыядаў. І вось там, дзе яна праводзілася перад постам, то бок альбо перад калядным постам, альбо перад вялікім постам, там, ну, гэта магло стацца вось асобным абрадам, як, напрыклад, у вёсцы Скірмонтава Дзяржынскага раёна, у Віленскім раёне я таксама такое чула, вілейскім, прабачце. Вось, ну, то бок, сапраўды, вот галоўная ўрачыстасць вечара, калі вот людзі збіраліся для таго, каб гуляць ката, печы ката, то бок гэта звычайна нейкая булка, альбо ў форме батона, якой там пераробленая галава і кілбаса, як хвост, вось, якую трэба ўкусіць без рук, ну, і суадносна гэтаму кату адкусіць самы істотны атрыбут, кілбасяны хвост. Челес! Так, альбо мог быць такі плоскі кот, ну, вот як печенька, ну, і тады таксама трэба яго там кусаць за лапкі, за хвосцік, вось, але на каляды гэта, ну, магло проста не быць галоўнай падзеяй вечара, а быць проста, ну, адной з калядных гульняў. Ну, вось я такое назірала, напрыклад, у вёсцы Новіна Бярэзінскага раёна, калі проста тут людзі, ну, сядзяць за сталом, пагуляюць у тое, пагуляюць у гэтае, ну, і ў тым ліку вот пагуляюць у гэтую гульню у ката, то бок, ну, звычайна хлопец гэта рабіў, хаця жанчына ўжо таксама ахвочая пагуляць, сядаў на чапелу, як бы, ну, між ног і, да, вось, як бы як на коніка, ну, і казаў, што еду з кута да ката, вось, і нельга было смяяцца, усе яго спрабуюць рассмяшыць, ну, вот ён там падскоквае ў іншы канец пакоя да гэтай печенькі ката, ну, і спрабуе вось без рук яго ўкусіць. Слухай, прикольна, я зараз успомнила, што у нас таксама пеклі ката, але гэта быў кот у выглядзе торта, і ў яго былі эклерныя вушкі, і ніякага хваста ў яго не было, і не трэба было яго кусаць, яго трэба было проста есці на свята. Ну, вот трансформацыя традыцыі. Даволі часта вось гэта, ну, скажем так, ну, нейкія абрады, якія раней мелі пэўны свой ход, пэўны сакральны сэнс, яны маглі, ну, потым трансфармавацца ў проста звычайнае застолле, так магло быць і з дажынкамі, і вот з цягненнем каляды на дуба, і вот з пячэннем ката. Пячэнне з ката. Трэба неяк падагуліць. Пачакай, стаяначка. Ці правая, ці не правая у тым, што ў нас звычайна вясельны перыяд гэта восень, гэта другая палова пасля таго, як разабраліся са збожжам, усё там з поля дасталі, што можна было дастаць, і цяпер ёсць, атрымоўваецца, што паесці, і вольны час, ну і гэта час гараць вяселле. Гэта вялікая весельніца вот увосень, да, перад каляднага посту. А ёсць яшчэ малая весельніца, гэта вот менавіта ад калядаў і да вялікага посту. То бок вот час на масленку прыпадае. Можа быць, я, канешне, нацягваю саву на глобус, што я шчыра прызнаюся, вельмі люблю рабіць, але па мне гэта даволі забаўнае супадзенне, што ад калядаў да вось гэтай вялікай вяселіцы ў прынцыпе недзе 9 месяцаў. Ці не падаецца гэта вам падазрительным? Ага, ну але ад каляда пачынаецца малая весельніца, так што можна ўсё зрабіць значна хутчэй. Ну але пра гэта, мне здаецца, у перадачы пра купалле размаўлялі, так, што вот па беларускіх павер'ях то у нас і адкуль бяруцца дзеці, што альбо прыносяць бусел, то бок увесну 9 месяцаў пасля купалля, альбо знаходзяць у капусце, ну і тады суадносна 9 месяцаў пасля каляду, пасля жаніцьбы цярэшкі, усялякіх там паднашовак. Калі штосьці, можа быць, пайшло не так, ці наадварот так. Гэта выпуск вы слухаеце на каляды, таму закупайце прэзерватывы. Я яшчэ хацела пажартаваць, што ў якой краіне, а ў той, дзе мы зараз з спадарні Алены знаходзімся, можна яшчэ калядаваць і прасіць не толькі цукеркі, але і пасцінор. Мне заўсёды было цікава, ці ёсць у межах калядавання нейкі блок любоўнай песеннай лірыкі. Спадарня Алена сказала, што ёсць, і вот што ён
за такі? Ну тут фактычна як з варожбамі. Калі кожны варожыць пра тое, што яму актуальна, то песні спяваюцца таксама кожнаму сямейніку пра тое, што яму актуальна. То бок ёсць альбо асобныя песні для ўсёй сям'і, ну такім там агулам, пра каляды і так далей, альбо асобныя песні для гаспадара і для гаспадыні. Ну і там звычайна для гаспадара развіваецца тым ці іншым чынам тэма добрага ўраджаю ў розных формах, ну а для гаспадыні таксама альбо тэма добрага ўраджаю, альбо пра тое, якая яна добрая, увішная, разумная жонка. Вось. А для моладзі, для нежанатай дочкі, для нежанатага сына гаспадара, ну альбо для ўнукаў, часамі такое таксама здараецца, спецыяльныя песні, калядкі дзяўчыне, калядкі хлопцу. Ну і вось у дзявочых калядках, ну, у большасці так ці інакш тэма шлюбу прасочваецца. Вось, а ў калядках хлопцу трошку ў меншай ступені, але можа ўсхваляцца такая зухаватасць хлопца, апявацца тое, як ён там ездзіць на кані, у тым ліку на паляванне. Ну і тады вось гэта тэма жаніцьбы, яна там сімвалічна выступае, то бок вот ён там упаляваў 9 куніц, ну вось, а куніца гэта ў нас звярок, які звычайна асацыюецца неяк больш жаночым пачаткам, ну і усялякія там назвы жаночага палавога органу з адпаведным коранем. Вось. Ну, але фактычна... Дык вось адкуль пайшло слова кунілінгус, правда? Ну, кшталту таго, старажытны індаеўрапейскі корань. Ну, але, ну, фактычна так, тэма шлюбу, пажадання наўпрост ажаніцца альбо выйсці замуж, ну, то бок ужо пасля песні прамоўленая, ну, альбо сімвалічна, альбо не сімвалічна, на прасткі ў песнях вось для моладзі, ну, гучала. У мяне такі жарт зараз у галаве. Кшталту, кажыце правільна, не eating pussy, а паяданне куніцы. Яшчэ у спевах для хлопца, ну, так вот ужо праз адну проста песню, нават у большасці апісваецца вот яго такое, да, катанне на кані, вот такое мне ўяўляецца такім тагачасным аналагам цяперашняга, не ведаю, там ці не цяперашняга, з 90-х гадоў белага мерседесу, што вот это вот кавалер, у якога ёсць ездавы коні, не толькі працоўны, вот такі круты, вот он там прыязджае кудысьці, у тым ліку да дзяўчыны. Вось, ну і не варта забывацца пра тое, што ну коні нам бы таксама увасабляў мужчынскі палавы орган. Вось, і таксама ў такім сімвалічным сэнсе ў песні як бы, ну, апявалася вот, ну, мужчынская сіла хлопца у тым ліку. Што называецца падвесці каня да куніцы. Карацей кажучы, у гэтым выпуску мы высветлілі, што зноў жа ўсе гэтыя святочныя персанажы, гэта госці з таго свету, якія прыходзяць, каб гаспадары іх чымсьці пачаставалі і такім чынам забяспечылі дабрабыт, ураджай і добрае жыццё на наступны каляндарны перыяд, а яшчэ, дзе ёсць моладзь і іх узаемадзеянне, там будуць усякія калясексуальныя штукі. Ну, варта дадаць, што жанатыя людзі, ну, ім таксама не чужыя былі, усялякія такія любоўныя таксама сюжэты. Ёсць звесткі, што на цярэшку маглі ажаніцца і жанатыя людзі, прычым не абавязкова са сваёй афіцыйнай парай. Ну, то бок альбо абнавіць пачуцці, ну, альбо так это трошку з кім-небудзь пагуляць цэлы вечар, ну, і ўсё роўна абнавіць пачуцці для свайго суджэнца. Добра, а я яшчэ раз нагадваю, што з намі была Алена Ляшкевіч, каб ніхто не забыўся, падпісаўся на яе ў Фейсбуку, і на што яшчэ трэба падпісацца, Алена? Ну, YouTube у мяне яшчэ ёсць з палявымі матэрыяламі этнаграфічнымі. Вось, я там звычайна пішу каментары кшталту класная сукенка, дзе ўзяла? Вось, а вы думаеце, я тут да халеры пра этнаграфію. Всё, таму падпісвайцеся на наш падкаст, на наш Інстаграм, на наш Buy Me Coffee, купляйце нам каву і святкуйце каляды з намі, лепей нас і ўсё такое. Ой, у городи на переходи, що та там лежала гібка як лапка, що я на tej klatce wyrosła roża, що wyrosła roża, devčatam z gorza, що i szła wybegła krasna jak panna, що krasna jak panna, panna Zinoczka, що